Ну, як тут бачу, на гэтым слайдзе двое чалавек удзельнічалі ў гэтым даследаванні і аналізе. Гэта я і таксама Кірыл Гарошкі. Ён, на жаль, па стану здароўя сёння не зможа прыняць удзел у абмеркаванні. І таксама не папярэдзіў літаральна за 2 гадзіны да гэтага Александр Філіпаў таксама, на жаль, не зможа, хаця ён якраз абяцаў выказаць крытычныя заўвагі, што тычыцца майго даклада, і быў не згодны па некаторым пунктам, чакаў. Вельмі спадзяюся, што знойдуцца тут яшчэ людзі, якія змогуць нешта сказаць крытычнае ў тым ліку, па тым, што тут прэзентавана. Ну, адразу скажу, што тут прэзентавана сціслая версія. Натуральна, што у выніковай версіі нашага даследавання будзе больш аргументацыі, больш лічбаў, больш дробных пытанняў, ну, напрыклад, там пра той, якія ёсць праблемы з статыстыкай навуковай дзейнасці, як там паказчыкі трэба змяніць, там, і гэтак далей. Ну, толькі проста не заходзіць у нейкія вельмі дробныя пытанні. Тут я сканцэнтруюся на пунктах, якія, на мою думку, з'яўляюцца найбольш важнымі, калі мы кажам пра развіццё беларускай навукі, ну, адпаведна, развіццё беларускай адукацыі, тому што так ці інакш гэтыя сферы мусяць быць вельмі блізкімі. Ну і, на жаль, на мою думку, калі мы кажам пра рэфармаванне гэтых сфераў, то, ці скажам пра праблемы гэтых сфераў, вельмі часта асноўны акцэнт, асноўная ўвага робіцца на тых пытаннях, якія не з'яўляюцца найбольш важнымі. Ну, скажем, калі браць маніторинг публікацыі пра праблемы навукі, то першае, што будзе ўзгадвацца, гэта нізкія аплаты. Ну і, адпаведна, навукоўцы будуць казаць, што трэба гэтыя аплаты павышаць. Ці там, скажем, падчас аналізу выводзіцца, што вельмі высокі ўзрост беларускіх навукоўцаў. І гэта ёсць праблема, з якой там трэба працаваць і гэтак далей. Хаця фактычна не абмяркоўваецца і не ставіцца пытання пра змена сістэмы фінансавання беларускай навукі. Хаця гэта праблема не новая, натуральна, што ёсць уже пэўныя напрацоўкі ў Беларусі за мяжой. Ну і, на маю думку, якраз-такі гэта праблема з'яўляецца цэнтральнай, бо фактычна, калі не рэфармаваць і не змяняць гэту сістэму, то казаць пра тое, што грошы на навуковыя даследаванні ў Беларусі можна было выкарыстоўваць эфектыўна, проста не выпадае. А ў гэтым кантэксце у Беларусі ўсё-такі існуюць некаторыя сістэмныя праблемы, і гэтым Беларусь вельмі моцна адрозніваецца не толькі ад еўрапейскіх краін, але і ад многіх пастсавецкіх, якія ўжо гэтыя стандарты змянілі. Ну, спачатку крыху пра увогуле стан даследаванняў ці даследаванняў распрацовак, як тут пазначана Research and Development. Ну, у Беларусі, нягледзячы на многія дэкларацыі пра тое, што мы маем дастаткова моцную навуку, дастаткова моцны сектар, гэта менавіта навуковы, паказчыкі, у прынцыпе, не з'яўляюцца вельмі паспяховымі. Калі казаць, тут прыводзім дадзены за 15 год, але ў сярэднім, напэўна, за апошнія 5-10 год істотна структура не змянялася. У Беларусі ўнёсак у ВВП навуковага сектара складае каля 0,5. Хаця рэкамендаваны мінімум, напрыклад, для еўрапейскіх краін, то есть для ЕС гэта 1%. Ну, в прынцыпе, калі мы кажам пра лідараў, то есть краіны, якія маюць высокі ўзровень тэхнічнага развіцця, эканамічнага развіцця, гэта звычайна больш за 2% ад ВВП. Ну, тут паказана дынаміка. Пэўнае прасяданне адбылося ў 2014 і ў 2016 годах. З 2017 года назіраецца рост, але малаверагодна, што у выніку бліжэйшыя 5 год доля ці ўнёсак навукі ВВП перавысіць 0,7%. Ну, прынамсі, такія мы маем прагнозы, і проста незразумела, за кошт чаго гэта павелічэнне магло б яшчэ адбыцца. Ну, але зноў жа, калі мы кажам пра
навуку гэта пытанне не толькі самых колькасці фінансаў, але і эфектыўнасці выкарыстання. Ну, я пастараюся сканцэнтравацца на гэтых праблемах, то есть на праблемах эфектыўнасці. І першая праблема – гэта непразрыстасць, высокая ступень непразрыстасці беларускай навукі. Ну, прынамсі, з адкрытых дадзеных практычна немагчыма установіць дакладна, колькі грошай ідуць на асобныя дзяржаўныя праграмы даследчыя. Не кажучы пра тое, каб усталяваць, колькі грошай атрымліваюць канкрэтныя даследчыя калектывы, інстытуты і гэтак далей. І ў гэтых адносінах Беларусь зноў жа вельмі адрозніваецца, скажем, ад еўрапейскіх краін, дзе гэта ўсё можна атрымліваць з адкрытых крыніц. І гэта ёсць праблема для грамадства, таму што фактычна тыя грошы, які там засвойваюцца ў гэтым сектары, мы не ведаем, то есть колькі, скажем, ідзе там на археалогію, колькі ідзе там на лінгвістыку, колькі ідзе там на акадэмію наук, на акадэмію наук яшчэ больш-менш можам, там бюджэты публічна, але так ці інакш у нас ёсць праблема з дакладным разуменнем таго, куды і колькі грошай выдаткоўваецца. Гэта таксама пэўная праблема і для шэраговых прадстаўнікоў акадэмічнай супольнасці, таму што без разумення таго, якім чынам, якія тут патэнцыялы, якія магчымасці адкрываюцца для маладога даследчыка, вельмі складана планаваць сваю кар'еру, і неяк так рацыянальна ставіцца да свайго працоўнага месца ў даследчым сектары. Прынамсі, па нашым апытанні, які быў часткай гэтага даследавання, відавочна, што для часткі, прынамсі, навукоўцаў гэта ёсць праблемы. Па выніках інтэрв'ю з прадстаўнікамі ўжо больш высокага ўзроўня, яны кажуць, што людзі з сістэмы, яны ведаюць, якім чынам. Яны ведаюць, як там расходуюцца сродкі, але калі пачынаеш зноў жа пытацца пра дэталі, аказваецца, што, ведаюць, звычайна, пра бліжэйшае атачэнне. Ведаюць пра свой інстытут, яны ведаюць, можа быць, пра сваіх непасрэдных канкурэнтаў, альбо там кліентаў, і гэтак далей. І, напэўна, ўсё-такі цэласнай карціны, цэласнага аналізу альбо не робіцца, альбо ён увогуле вельмі абмежаваны толькі вышэйшым кіруючым складам. І гэта значыць, што, в прынцыпе, і рашэнні, якія прымаюцца менеджментам у гэтай сферы, таксама напэўна, не вельмі эфектыўныя, і, скажем, верагоднасць памылкі можа быць дастаткова вялікая, менавіта з таго, што інфармацыя не поўная, і мы дакладна не ведаем, якім чынам фінансы на навуковую дзейнасць выдаткоўваюцца. Таму мінімум, напэўна, што трэба было б зрабіць, гэта все-таки адкрыта даваць інфармацыю пра колькасць, пра бюджэты дзяржаўных праграм, пра даследаванні, і, напэўна, нават пра ўсе гранты, якія выдаюцца дзяржаваю, гэта інфармацыя мусіць быць адкрытая. Магчыма, там не прапісаць, дакладна, што не трэба там прапісваць заробкі канкрэтных людзей, але колькі выдаткоўваецца на даследчы калектыў, гэта інфармацыя мусіць быць адкрытай. Таксама мусіць быць пералік усіх людзей, якія ўключаны той ці іншы навучальны праект, даследчы праект, чаго, зноў жа, у сучаснай сістэме мы не маем. Нават у выпадку Беларускага фонда фундаментальных даследаванняў, рэспубліканскага фонда фундаментальных даследаванняў, не кажучы ўжо пра такія далікія всякія дзяржаўныя праграмы. Другі пункт, ён непасрэдна звязаны з першым. Для таго, каб рабіць размеркаванне грошаў адкрытым, па-першае, па-другое, канкурентным, неабходна павялічваць долю ў выдатках конкурсаў. І калі мы, напрыклад, параўнаем Беларусь з іншымі краінамі, то тут, па-першае, дакладных лічбаў мы не маем, то есть такой статыстыкі няма. Тут прыведзена ацэнка па ўскосным дадзеным, не больш за 10% тых грошаў, якія дзяржава выдаткоўвае на навуку, яны расходуюцца праз адкрытыя конкурсы. Хаця пашырэнне гэтага сегмента – гэта адзін з тэндэнцый, асноўных такіх трендаў у развіцці навуковай сферы ў сучасным свеце. Нават Літва, якая не лічыцца вельмі адкрытай і навукова, скажем так, лідарам у развіцці
навукового сектора мае 50%, да, паказчыка, то есть палова сродкаў, яны так ці інакш расходуюцца альбо праз тэндеры, альбо праз адкрытыя конкурсы. У Злучаных Штатах каля 55, але пры гэтым тут улічана толькі федэральнае фінансаванне. Калі мы возьмем яшчэ фінансаванне на ўзроўні прыватнага сектара, альбо, там, скажем, на ўзроўні штатаў, то гэты адсотак можа быць яшчэ вышэйшы. Но адзін з такіх умоўных лідараў з'яўляецца Эстонія. Яны ўвогуле дэкларуюць тое, што праз 5-10 год яны ледзьве не 100% будуць выдаткоўваць праз адкрытыя конкурсы. Ну, зараз гэта каля 60-70. Ну, яшчэ раз падкрэсліць, што ў Беларусі гэта каля 10, а ўсё астатняе выдаткоўваецца праз дзяржаўныя праграмы альбо праз нейкія іншыя адміністратыўныя рашэнні. То есть фактычна не абмяркоўваецца, хто будзе рэалізоўваць, адразу вядома, хто будзе гэта рабіць. Рашэнне прымаецца на адміністратыўным узроўні. Калі мы кажам пра Беларускі рэспубліканскі фонд фундаментальных даследаванняў, то яго бюджэт рэальна вельмі малы, і там напэўна, толькі самі даплаты да заробкаў тых, хто робіць даследаванні, не вялікія. Адзінае, што ён дае магчымасці камандзіровак, да, і гэта, напэўна, адзінае, чым ён спрыяе развіццю навуковых даследаванняў. Ну і, конечно, калі мы параўноўваем сітуацыю ў Беларусі з іншымі краінамі, то зусім па-іншаму, таму што ў той же самай Літве, калі мы кажам пра сацыяльную гуманітарную сферу, то доходы ад такіх грантаў, якія атрымліваюць даследчыкі ад літоўскага навуковага савета, могуць складаць 70-80% ад заробку. Ну і тут трэці пункт, ён фактычна выцякае з конкурснай асновы размеркавання фінансаў. Гэта тое, што ў Беларусі захоўваецца сістэма фінансавання фактычна на акладах, альбо нейкіх прэміях, адміністратыўных даплатах. Для большасці даследчыкаў, ці, скажем, большасці людзей занятых у даследчых інстытуцыях, гэта асноўны доход. Ну, адпаведна, выкладанне – гэта аснова для тых, хто працуе ў універсітэтах. Вот гэты элемент, які паступае непасрэдна ад навуковых даследаванняў, адносна невялікі. Конечно, ситуация может адрознівацца в залежнасці ад канкрэтнай даследчай інстытуцыі альбо нейкай сферы. Тут дэталёва гэта не будзе аналізавацца, але так ці інакш гэта застаецца праблемай. І нават апошнія адміністратыўныя рашэнні ў гэтым ключы, напрыклад, указ прэзідэнта, прыняты ў 2017 годзе, які быў накіраваны на стымуляванне навуковай дзейнасці, ён прыпісвае, што заробак даследчыка можа быць павялічаны, там, здаецца, да 300 у 3 разы, да, але рашэнне пра гэта зноў жа мусіць прымаць непасрэднае начальства, узгадняцца там з міністэрствамі альбо там нейкімі іншымі адміністратыўнымі структурамі. То есть зноў жа гэты фонд, які мог бы быць размеркаваны праз адкрытыя конкурсы, ён будзе размяркоўвацца праз адміністратыўныя рашэнні, праз тое, якія рашэнні прымаюць дырэктары тых ці іншых установаў. Што зноў жа, напэўна, нельга лічыць аптымальным і эфектыўным, калі мы кажам пра размеркаванне сродкаў на даследчую дзейнасць. Чацвёрты пункт. Ну, тут ён крыху радыкалізаваны, таму што прывязаны фактычна выключна там да публікацыі індэкса цытавання, але таксама існуе вялікая праблема ацэнкі якасці вынікаў навуковай дзейнасці. Зразумела, што адным з крытэрыяў можа быць эканамічная паспяховасць, асабліва калі мы кажам пра дэвелопмент, да, пра распрацоўкі. Але калі мы кажам, уже ведзем размову пра вынікі, ну, умоўна кажучы, фундаментальных даследаванняў, ці, скажам, тых даследаванняў, якія не маюць адразу нейкага эканамічнага эфекта, то ўзнікае праблема вызначэння крытэрыяў, па якім гэта трэба рабіць. Ну і калі так вот аналізаваць асноўны тренд, які існуе на міжнародным узроўні, то гэта публікацыі і індэксы цытавання. То есть фактычна толькі вось да гэтага, то есть прывязваецца эфектыўнасць
даследчай дзейнасці ці даследчага калектыва, ці асобнага чалавека. Ну і зноў жа асобым ухілам на карысць міжнародных баз. Тут две асноўныя, гэта Scopus Web of Science. Тое, што зараз у Беларусі крыху прымяняецца, прынамсі мы ведаем такія прыклады ў асобных інстытуцыях, але да гэтага часу все-таки не з'яўляецца не з'яўляецца асноваю для ацэнкі эфектыўнасці навуковай дзейнасці. Конечно, гэта сістэма мае вялікую колькасць хібаў, таму і ў гэтым пункце другі сказ ён пазначае гэту праблему. Ні ў якім разе нельга рабіць гэта адзіным крытэрыем ацэнкі навуковай дзейнасці. Я лічу, што гэта мусіць быць толькі асноваю, але мусіць рабіцца нейкія выключэнні в залежнасці ад дысцыплін, ад тэм. Тэма гэта вельмі шырокая, магчыма, у дыскусіі яшчэ гэта пытанне абмяркуем больш дакладна. Гэта значыць, што все-таки мусіць быць нейкая нацыянальная адаптацыя. Але адкідваць гэту мадэль проста бессэнсоўна для такой невялікай краіны, як Беларусь, таму што все міжнародныя ацэнкі навуковай дзейнасці, яны так ці інакш завязаныя на гэтыя індэксы і на публікацыі у такіх міжнародных базах дадзеных. І прычым да гэтага часу, у прынцыпе, Беларусь у сярэднім мае вельмі нізкія паказчыкі, што тычыцца публікацыі на міжнародным узроўні. Пятая праблема, напэўна, найбольш складаная з арганізацыйнага пункту гледжання. У Беларусі традыцыйна склалася мадэль, склалася яна яшчэ ў савецкі час, дыферэнцыяцыі падзелу спектра навукі, то есть інстытуцыі, якія займаюцца навуковымі даследаваннямі, перш за ўсё падпарадкаванымі акадэміі навук, і універсітэтамі, якія займаюцца пераважна адукацыяй, то есть навучаннем. Гэта мае праблему не толькі ў тым, што якасць адукацыі можа быць забяспечана толькі тымі людзьмі, якія займаюцца навуковымі даследаваннямі, ці прынамсі неяк уключаны ў гэту сферу. Але і тое, што вялікі патэнцыял па тым же самым публікацыям, па рэйтынгам, якія маюць даследчыя інстытуцыі, і нейкім чынам не канвертуецца ў патэнцыял і капітал адукацыйных установаў. І гэта вельмі моцна заніжае рэйтынгі беларускіх універсітэтаў. І, напэўна, увогуле без вырашэння гэтай праблемы стварэнне канкурэнтаздольнага сектару вышэйшай адукацыі ў Беларусі, в прынцыпе, немагчыма. Прыватнасці, калі параўнаць тое, колькі людзей занята ў сістэме адукацыі на даследчых пазіцыях і у дзяржаўным сектары, дзяржаўны сектар тут пазначаны толькі як нон-профіт арганізацыі, сюды не ўключаны канцэрны, заводы і гэтак далей. Гэта толькі уласна даследчыя інстытуцыі, падпарадкаваны перш за ўсё акадэміі навук. У іх занята каля 7000 чалавек, у той час як у універсітэтах менш за 3000. І, натуральна, што калі нават проста механічным да гэтых людзей перапарадкаваць універсітэтам, то рэйтынгі універсітэтаў беларускіх маглі б значна вырасці міжнародныя, і это натуральна магло б значна павысіць прыцягальнасць гэтых універсітэтаў для міжнародных студэнтаў, і мець нейкія іншыя эфекты. Таму гэта так ці інакш ёсць праблемаю, таму што гэта патрабуе альбо такого механічнага аб'яднання, то есть фактычна перапарадкавання даследчых інстытутаў адукацыйным установам, альбо перазмеркаванне тых грошай, якія ідуць на акадэмію навук, на універсітэты. Так ці інакш гэта будзе значыць проста цалкам трансфармацыю ўсяго поля навуковых даследаванняў у Беларусі. Апошні, яшчэ два пункты, звязаныя з адміністратыўнай структурай. Шосты пункт – гэта неабходнасць рэфармавання акадэміі навук. Некалі пра гэта была дастаткова шырокая такая дыскусія публічная, але апошнім часам
Ну, зноў жа, калі браць маніторинг апошніх 5-7 год практычна не ўздымаецца гэта праблема, хаця, ну, існуе класічны канфлікт інтарэсаў, што тычыцца Акадэміі навук. То есть Акадэмія навук адначасова з'яўляецца структурай, якая ацэньвае якасць навуковых даследаванняў, адначасова з'яўляецца органам кіравання, адначасова размяркоўвае фінансы на навуковыя даследаванні, асабліва калі мы кажам пра фундаментальныя даследаванні, і пры гэтым з'яўляецца яшчэ самай галоўнай даследчай інстытуцыі. Натуральна, што павышэнне эфектыўнасці расходніцтва сродкаў на даследаванні мусіць значыць нейкае развядзенне і вырашэнне гэтага канфлікту інтарэсаў. Мінімум, Акадэмія навук не мусіць займацца размеркаваннем фінансавых сродкаў на навуковыя даследаванні, і таму тут это, напэўна, наступна будзе. Не, тут пазначана, да. Прынамсі, Беларускі рэспубліканскі фонд фундаментальных даследаванняў мусіць быць падпарадкаваны ўраду альбо міністэрству і выведзены са структуры Акадэміі навук. А зараз ён з'яўляецца структурным падраздзяленнем Акадэміі навук. Ну і пажадана, конечно, пытанне ацэнкі якасці і кіравання навуковай дзейнасці таксама вывесці з Акадэміі навук і зрабіць гэта все-таки функцыяй выканаўчых структур, ну, перш за ўсё, напэўна, профільнага міністэрства. Ну і апошні пункт, ён таксама тычыцца Акадэміі навук, але таксама і рэарганізацыі адміністратыўнай, ну, напэўна, такого кшталту рэформа, змена прынцыпаў фінансавання навукі, рэарганізацыя, звязаная са скарачэннем дыстанцыі паміж навуковым сектарам і сектарам адукацыі, патрабаваў бы рэарганізацыю, магчымае аб'яднанне двух выканаўчых структур, гэта Міністэрства адукацыі, таксама Дзяржаўнага камітэта па навукі і тэхналогіі. Ну, трэба сказаць, што, в прынцыпе, такая мадэль, яна найбольш пашыраная, калі мы кажам пра Еўрапейскі Саюз, і у Польшчы, і у Літве, ну і тым больш іншых невялікіх еўрапейскіх краінах, звычайна навука і адукацыя аб'яднаныя ў адну адміністратыўную структуру. Вось. Ну, думаю, што, напэўна, на гэтым можна скончыць, і тады... Дякую. Тады я перадаю слово Артему Назаренко, старэйшын выкладчык гістарычнага факультэта БГУ, старшыня Савета маладых навукоўцаў БДУ, і, я так разумею, таксама ёсць прэзентацыя. Добра. Перш за ўсё хацеў бы падзякаваць за запрашэнне і прыняць удзел у гэтай цікавай дыскусіі, якая тут сёння адбываецца, і з цікавасцю яшчэ Андрэю шэраг пытанняў мы абмяркуем такіх надзённых. Да? У сваю чаргу хацеў бы прадставіць вам некаторыя тэзісна-літаральна пункты, якія б закраналі пытанне патэнцыялу ўнёску і ролі інтэрнацыяналізацыі ў развіцці вышэйшай адукацыі і навукі з такім невялічкім акцэнтам на патэнцыйны ўнёсак для сферы сацыяльна-гуманітарных даследаванняў, бо ўсё ж такі тэхнічныя і прыродазнаўчыя маюць значную спецыфіку ў гэтым дачыненні. І можа, тут я скарачу, пэўныя сюжэты, звязаныя з асяроддзем, у якім мы жывем, асяроддзем нарматыўным, інстытуцыянальным, але ўсё ж такі звярну увагу на тое, што дзяржава беларуская спрабуе, ці прынамсі на ўзроўні сваіх актаў вызначыць кола задач, якое нам сугучна ў дачыненні да сектара вышэйшай адукацыі і навукі. І такія мэты ставяцца ў цэлым добрыя, толькі мы пабачым яшчэ з вамі, якія цікавыя індыкатары для дасягнення гэтых мэт абірае наша дзяржава часам, часта звужаючы такія паказчыкі да прыцягнення рэсурсаў без адказу на пытання аб спосабах і эфектыўнасці іх выкарыстання.
І тут, пачынаючы ад нашых 5гадовых планаў, да, ідзе міграцыя прыярытэтаў, разгортваючыся у галіновай праграме, да, якая-ніякая ў дзяржавы ёсць. І з прыемных паказчыкаў аднаго з прыемных, да, што ўсё ж такі інструмент міжнароднай акадэмічнай мабільнасці для выкладчыцкага навуковага складу, яго роля нарэшце усвядомлена, да, належным чынам, і для устаноў вышэйшай адукацыі і Міністэрства адукацыі гэта зроблена якім-ніякім індыкатарам. Вельмі цікавая задача пастаўлена павысіць канкурэнтаздольнасць вышэйшай адукацыі, і што выяўлена, вызначана, да, у якасці індыкатара дасягнення канкурэнтаздольнасці нашай дзяржавы, гэта да якасці экспертных ацэнак таксама. Гэта колькасць устаноў вышэйшай адукацыі, якія павінны ўвайсці у пэўную долю лепшых па нейкіх рэнкінгах універсітэту. Ну і проста цікавы план, да, быў у дзяржавы. Мы зараз з вами жывем у канцы 2018 года, і на 2018 год дзяржава хацела ад нашых беларускіх універсітэтаў, каб у гэтых топавых рэнкінгах было 9, а ў наступным годзе ўжо 10 універсітэтаў. І калі прыглядзецца уважліва да гэтых рэнкінгаў, то мы маем фактычную лічбу 5. Да? Пры гэтым я запрашаю вас звярнуць увагу на якасць гэтых 5, калі як-ніяк флагман нацыянальнай сістэмы адукацыі кудысьці тут у нас трапляе, да? То далей мы маем у 4-й тысячы політэхнічны інстытут, і далей, а шэраг іншых галіновых ці рэгіянальных інстытуцый вышэйшай адукацыі знаходзіцца далёка, вельмі далёка, у тым ліку па прычынах, якія сёння узгадваліся. Паглядзім, як будзе сістэма адукацыі рабіць сама перад сабой справаздачу аб дасягненні гэтых мэтавых паказчыкаў з велізарнай цікавасцю. Значыць, што пры гэтым са станоўчага трэба адзначыць гэтага закліку, руху зверху, да пэўных пераўтварэнняў, рэформаў у сістэме адукацыі. Гэта падштурхоўванне да развіццё міжнародных кааперацый і погляд на тое, што ёсць перспектыва ў сеткавых формаў арганізацыі устаноў вышэйшай адукацыі, аб чым літаральна некалькі гадоў былі больш актыўныя абмеркаванні, дыскусіі. Зараз крышку неяк звужаны гэты дыскурс. Гэта што датычыла прыярытэтаў у развіцці сектара адукацыі, але я хацеў бы прадставіць яшчэ тое, што дзяржава нацэльвае сваіх актараў на прыцягненне знешніх рэсурсаў, да, праз інструменты ці міжнароднай тэхнічнай дапамогі, ці замежнай бязвыплатнай дапамогі. І ёсць аж цэлая у дзяржавы нацыянальная праграма міжнароднай тэхнічнай дапамогі. Тут і Сусветны банк, там і Еўрапейскі саюз, і Арганізацыя Аб'яднаных Нацый, усё калі разам гэта сабраць. Але пры гэтым цікава, што звесткі мае на 17 год, да, з усяго аб'ёму прыцягнутай міжнароднай тэхнічнай дапамогі нашай краіны ў розных сектарах, да, больш за 60% усёй дапамогі прадстаўлена з боку Еўрапейскага саюза і розных мэтавых міжнародных арганізацый. То бок пры рознай дынаміцы, можа, дзесьці палітычнага ці эканамічнага дыялогу, мы бачым актыўную дастаткова пазіцыю нашых заходніх партнёраў па падтрымцы нейкіх важных ініцыятыў, у тым ліку у сферы вышэйшай адукацыі і навукі. І з тых
прыярытэтаў, на якія дзяржава кажа, што давайце прыцягвайце, калі ласка, рэсурсы. Ну, бачыце, мы не знойдзем тут слова навука ці адукацыя, да, наўпрост, але комплексна па любой з гэтых пазіцый толькі праз узаемадзеянне з сектарам вышэйшай адукацыі навукі, ну, дасягненне гэтых мэт развіцця магчымае. Ну і цікавыя лічбы, да, што дзяржава хоча, каб неяк магічным чынам часам рэсурсы прыцягваліся. Ну, давайте прыцягваць у год па 150 мільёнаў дзесьці, да, на ўсе комплексныя мэты развіцця. Ну і з іх хаця б 100 засвойваць. Да. Ну, разбежка ў лічбах тлумачыцца дастаткова лёгка, што ніякія заяўленыя рэсурсы цалкам ніколі не могуць быць засвоены. Да. Ну і такія лічбавыя характарыстыкі. Чаму я б хацеў падкрэсліць вось гэтыя бюрократычныя словазлучэнні для рэалізацыі зацверджаных дзяржпраграм, таму што ёсць зацверджаная дзяржаўная праграма адукацыя, моладзевая палітыка, там ёсць набор тых прыярытэтаў, да, у тым ліку, якія нас цікавяць у кантэксце ўклада ў інтэрнацыяналізацыю, і знешнія рэсурсы праз інструмент тэхнічнай дапамогі таксама вітаюцца. Ну, я з вашага дазволу інстытуцыянальныя нашыя рамкі прапушчу і звярну вось увагу на што шэрагу прадстаўнікоў менеджмента нашых універсітэтаў, ну, часам бачыцца патэнцыял знешняга фінансавання як, ну, такі інструментальны, што мы дасягнем нейкіх сваіх вузкіх мэт-задач, заменім вокны, паставім новыя абсталявання, ну, штосьці такое, што можна людзям памацаць. Пры гэтым, ну, па нашым меркаванні, безумоўна, галоўнае гэта прыцягненне экспертызы і ведаў, да, і стварэння гэтай экспертызы і ведаў у нас у Беларусі. Тым не менш, калі бачаць калегі лічбы, што вось пэўны аб'ём прыцягнуты не толькі на, значыць, там, паездкі, штосьці яшчэ, да, падрыхтоўку новых вучэбных матэрыялаў і гэтак далей, а значны кавалак, ну, заўважны, прынамсі, да, можа быць укладзены ў развіццё і ўмацаванне матэрыяльна-тэхнічнай базы, інфраструктурных элементаў, гэта выклікае ўжо больш увагі і даверу, што ў нашай наяўнай сістэме трэба разглядаць як, ну, пазітыўны, заахвочваючы такі элемент. Я казаў пра сацыяльна-гуманітарныя, да, ну, фокус такі і патэнцыял міжнародных кааперацый. І вось тут можна падзяліцца, гэтыя даныя, дарэчы, адкрытыя у нас універсітэцкія, ступень актыўнасці розных, як правильно сказаць, факультэтаў, да, універсітэта у пошуку і прыцягненні рэсурсаў для ўласнага развіцця. І насуперак тым, ну, стэрэатыпам, якія ў мяне ў самога былі, выявілася, што тыя, ад каго гэта б можна было чакаць, якія па патэнцыяле інавацыі для рэальнага сектару эканомікі больш маюць шансаў, да, прыродазнаўчыя, тэхнічныя, тэхналагічныя напрамкі, яны выяўляюць, ну, значна меншую актыўнасць, што мы пабачылі, да, ва ўніверсітэце, чым сацыяльна факультэты, якія займаюцца сацыяльнымі гуманітарнымі даследаваннямі, тут і юрыдычныя, і міжнародныя адносіны і так далей, гэта інфармацыя вы бачыце. Прычыны, ну, дыскусійныя, да, чаму гэта так адбываецца і чаму розная ступень актыўнасці мы можам бачыць. Пры гэтым вось і ў пошуках, ну, назовем гэта фінансавання, я б сказаў, прыцягнення, магчымасці прыцягнення рэсурсаў для вырашэння мэт развіцця адукацыі і навукі, беларускія, ну, універсітэты акадэмічныя, маючы на ўвазе установы акадэміі навук, менш актыўныя ў гэтай сферы, дастаткова актыўна выходзяць
на канкурэнтныя, ну, назовем гэта, рынкі знешніх рэсурсаў. Да? І дастаткова заўважны аб'ём гэтых рэсурсаў прыцягваецца наўпрост у краіну і для даследаванняў, і для развіцця сістэмы вышэйшай адукацыі. Працэнт, канешне, калі гэта параўнаць з дзяржаўным бюджэтным фінансаваннем, ён будзе вельмі незначны. Да? Але гэта прыклад таго, што чаму я хацеў бы на гэта звярнуць увагу. Гэта прыклад таго, што беларускія універсітэты і беларускія акадэмічныя асяроддзя здольна быць канкурэнтаздольным на рэальна высокаканкурэнтных рынках. Здольна. Не ўсё, не цалкам, да? Але здольна. Гэта вельмі важны такі элемент, які, на мой погляд, неабходна падтрымліваць. І да таго, што больш мне цікавіла некалькі пазначыць такіх тэзісна выклікаў, да, у рэчышчы інтэрнацыяналізацыі вышэйшай адукацыі як інструмента развіцця, якія ў рознай ступені усведамляюцца намі як супольнасцю. Першае, гэта неабходнасць, надзённая патрэба нам ва універсітэтах, у органах кіравання, ў краіне ў цэлым больш ясна усвядоміць, ці хаця б увогуле усвядоміць, што мы функцыянуем, жывем, знаходзімся ў высокаканкурэнтным міжнародным асяроддзі. І для таго, каб быць устойлівымі і цікавымі хаця б крышачку больш, да, хаця б на рэгіянальным узроўні, гэтую канкурэнцыю неабходна ўсвядоміць, бо нашы універсітэты часта канкуруюць самі з сабой, да, на вельмі вузкім абмежаваным рынку, калі мы возьмем сектар адукацыі, за абітурыентаў, возьмем толькі гэты паказчык, да прыкладу, да, ва ўмовах, калі насамрэч не БДУ з эканамічным універсітэтам канкуруюць, а БДУ, эканамічны універсітэт і цалкам нашай сістэмы вышэйшай адукацыі канкуруе з сістэмамі вышэйшай адукацыі суседніх і далёкіх краін. І працэнт тых выпускнікоў нашых, да, не знешніх, а нашых, якіх мы губляем, працэнт тых рэсурсаў рэгіянальных і міжнародных, якія мы не ўсведамляем і за якія мы не канкуруем, ён вельмі значны. І для таго, каб бачыць, вось сёння паважаны прафесар Шадурскі аб гэтым казаў, што нам на нас вялікая адказнасць, трэба пабачыць, што даць спецыялісту на будучыя 5, 10, 15, праз далёкі час, да, гадоў, далёкая перспектыва. Дык вось, калі мы думаем пра устойлівасць развіццё сістэмы вышэйшай адукацыі нашай, выканання тых функцый, тых роляў, якія мы ад яе чакаем, то трэба усвядоміць гэтую жорсткую міжнародную канкурэнцыю, у якой мы знаходзімся. Гэта першы пункт, які неадрыўна звязаны з адпаведнасцю сістэмы вышэйшай адукацыі, сістэмы адукацыі ў цэлым патрэбам будучага развіцця, не патрэбам той эканомікі, таго грамадства, якое ўжо склалася, якое мы ўжо маем тут і цяпер, якое, безумоўна, трэба сістэме адукацыі абслугоўваць таксама. Да? І гэта сур'ёзнае абмежаванне, а патрэбам таго, якой краіна сабе бачыць не праз 5 год, да, а праз 10, 15, 20, і без бачання гэтага, калі арыентавацца на сённяшнюю структуру эканомікі і грамадства, то сістэма вышэйшай адукацыі ніколі не зможа адпавядаць нашым чаканням ужо ў вельмі блізкай перспектыве. Іншы такі вялікі пункт, у тым ліку там ёсць тыя пазіцыі, якія Андрэй закранаў у сваім дакладзе, гэта наше інстытуцыянальнае і рэгулятыўнае асяроддзе, да? Уключаючы тыя бюрократычныя, адміністрацыйныя, прававыя, эканамічныя механізмы, якія, не будзем казаць, абмяжоўваюць ініцыятыву, не, але
не з'яўляюцца, ну ці прынамсі не заўсёды з'яўляюцца абгрунтаванымі і рацыянальнымі і абцяжарваюць сістэму, робяць яе больш грувасткай. Гэта датычыць і тых пазіцый, якія з прававымі рэгуляцыямі спадарня Наталля ўзгадвала, да, у першай часткі, і шэраг іншых. Вельмі важны вось аспект, які сёння ўжо закранаўся, я б хацеў яму дадатковае вымярэнне прыдаць, гэта публічнасць і празрыстасць сістэмы. І не толькі сродкі на фінансаванне навуковых даследаванняў, не толькі ім бракуе, да, празрыстасці і зразумеласці, да, выдаткавання, але і тыя ў цэлым вялікія рэсурсы, якія наш дзяржаўны бюджэт накіроўвае ў сістэму вышэйшай адукацыі. На што тут хацелася б звярнуць увагу і паставіць як пытанне. Гэта прычына, па якой у розных рэгіёнах, у розных краінах так папулярныя і так шырока выкарыстоўваюцца для ацэнкі выніковасці навуковай дзейнасці сістэмы цытавання, да, і адпаведныя індэксы з тых сусветных баз, якія ўзгадваліся. Прычыны простыя, толькі мы іх не да канца усведамляем. Грошы, якія выдаткоўваюць грамадства, выдаткоўваюць краіны, гэта значныя грошы, якія мы можам накіраваць у розныя сферы. Да? І заканамерна, што мы можам, павінны чакаць і павінны мець механізмы кантраляваць і патрабаваць адказу, а наколькі эфектыўна гэтыя грошы выдаткаваны. Знайсці добры інструментарый цяжка, да? Абмежаванняў багата. Але яшчэ адно пытанне. Гэта пытанне празрыстасці не толькі механізмаў размеркавання рэсурсаў, што неабходна, але і пытанне празрыстасці вынікаў. Ці, ну вось вельмі просты прыклад, ці павінны быць платнымі карты, якія стварыла Белгеадэзія і картаграфія за кошт бюджэта? Ці павінны мы плаціць за іх яшчэ раз? Мы за іх заплацілі са сваіх падаткаў, калі выдаткавалі шалёнае фінансаванне. Ці павінны быць закрытымі вынікі даследаванняў Акадэміі навук, БДУ, якія зроблены за публічныя сродкі? Калі камусьці пашчасціць без бюракратычных такіх перашкод пачытаць выніковую справаздачу па любой навуковай тэме, мне цікава было б пазнаёміцца з гэтым чалавекам. Да? Але ж пытанне не толькі вельмі важнае аўтарскага права, інтэлектуальнай уласнасці, што істотны выклік, але пытанне таго, што гэта публічныя сродкі, гэта публічнае фінансаванне. І гэта адзін з тых выклікаў, з якім нейкім чынам Беларусі трэба сустракацца, разбірацца і даваць адказ, бо падыходы ў свеце розныя. І нішто не можа быць забяспечана, вось я звяжу гэта, прабачце, да, міжгаліновы баланс, гэта пытанне падвоенае, як праблему я б хацеў пазначыць, гэта і размеркаванне рэсурсаў паміж умоўна прыродазнаўчымі і умоўна сацыяльна-гуманітарнымі дысцыплінамі і блокамі, да, і адначасова размеркаванне рэсурсаў паміж сістэмай Акадэміі навук і універсітэтамі. Бо рабіць поўную сінанімію паміж словам навуковыя даследаванні і Акадэмія навук не зусім справядліва. Да? І нават тыя лічбы, якія тут прыводзіліся пра малы працэнт занятасці, адносна малы, да? Колькасны склад навуковых людзей, якія займаюцца навуковымі распрацоўкамі ў сістэме вышэйшай адукацыі, велізарнае пытанне да якасці даных. Бо калі я не знаходжуся на пазіцыі навуковага супрацоўніка, а знаходжуся на пазіцыі выкладчыка, дацэнта, прафесара, то хіба што я не займаюся пры гэтым навуковымі распрацоўкамі. Да? І як гэта проста гэта пытанне аб якасці даных, да? І што нам тут, як гэта ўлічыць. Але праблема справядлівасці ці адэкватнасці пры празрыстасці размеркавання рэсурсаў паміж рознымі напрамкамі і рознымі падсістэмамі вышэйшай адукацыі навукі, яна таксама прысутнічае. І заключныя пазіцыі звязаны з тым кадравым патэнцыялам, які маецца ў нашай сістэмы вышэйшай адукацыі, уключаючы той аб'ём кампетэнцый, які не ў шараговага, да, а
у сукупнасці, ёсць у канкрэтных устаноў адукацыі. Хто тыя людзі, хто мы, да, колькі з нас валодаюць, змогуць патлумачыць, аб чым гаворка ідзе, калі мы кажам пра прымальніцкі універсітэт, і колькі пры гэтым змогуць зрабіць гэта не па-руску і не па-беларуску. Да? А гэта вельмі простыя рэчы, але дагэтуль мы абіраем прафесараў, загадчыкаў, кафедраў, які не валодаюць ні адной замежнай мовай. Што ўявіць, проста цяжка, ці можа такі, за пэўнымі выключэннямі магчымымі, якія трэба рабіць, канешне, ці можа такі чалавек быць эфектыўным лідарам навуковай ці адукацыйнай групы хаця б у рэгіянальным кантэксце. І адказ відавочны. Чаму гэтыя пытанні патрабуюць вырашэння? Таму што адзіны доўгатэрміновы механізм, на мой погляд, забеспячэння устойлівасці вышэйшай адукацыі і развіцця ў нашай краіне – гэта стварэнне ўнутранага асяроддзя і ўнутраных умоў для таго, каб у першую чаргу больш маладое пакаленне было зацікаўлена ў тым, каб заставацца і жыць у нашай краіне і працаваць стваральна. І інструменты міжнародных праектаў, міжнароднага супрацоўніцтва здольныя у гэтым дапамагаць. Дзякую за ўвагу. Дякую, Артем. Я попрошу Андрея і Артема тады присесть, бо я спадзяюся, будуць пытанні. Але я крышачка яшчэ возьму вашай увагі і таксама пэўным чынам свае развагі наконт першага дакладу. Яны будуць даволі кароткія, але мне падаецца, што гэта вельмі важна, вось тое, што, в прынцыпе, было ў абодвух дакладчыкаў, канстатацыя гэтай закрытасці і замкнёнасці сістэмы навукі і адукацыі таксама самой на сабе, якая, в прынцыпе, стварае не толькі немажлівасць развіцця ці складанасць, вельмі вялікую складанасць развіцця, але і, в прынцыпе, карумпаванасць. І сапраўды, калі вось гэта не пераадолець, то, напэўна, даволі цяжка казаць пра нейкія змены. Але мне, вось, напэўна, галоўная такая крытычная мая заўвага ці разуменне вось гэтага даклада, яна звязана з тым, што мне падаецца, мы ўсё роўна вельмі моцна сканцэнтраваныя на вось, інстытуце навукі, які мы разумеем, як на такім аўтаномным. І вось усе гэтыя развагі, яны такія пра ўнутры, пра тое, як функцыянуе навука, як яна рэгулюецца, як там штосьці адбываецца, але сёння мы назіраем, што, в прынцыпе, веда, навуковая веда, даследчая веда змяняе сваё месца ў свеце, у эканамічных працэсах, у грамадскіх працэсах. І гэта змяняе, в прынцыпе, у тым ліку расстаноўку суб'ектаў, якія да гэтай веды звяртаюцца, тое, як арганізаваны даследаванні, як што з чым спалучаецца. І мне падаецца, што нават калі мы з усёй моцаю будзем спрабаваць раскрыць гэтую сістэму замкнёнасці, нам трэба адразу думаць менавіта пра тое, пра змену месца і сутнасці веды. І вось тут вельмі важна тое, што змяняецца змест самой веды, бо гэта часцей за ўсё тая веда, якая патрабуецца. Гэта міждысцыплінарная веда, гэта веда, якая задаецца пытаннямі і праблемамі глобальнага характару, хоць і потым з лакальным прымяненнем, але гэта глобальныя праблемы, міждысцыплінарныя праблемы, і ў адказ на іх, на жаль, наша структура таго, як мы рыхтуем навуковыя кадры, як мы працуем, яна таксама не адпавядае. То бок нават калі заўтра падуць аковы акадэміі навук, што колькі людзей, творчых калектываў і праектаў змогуць сапраўды рэальна заняцца тымі пытаннямі, якія запатрабаваны на сёння, гэта вялікае пытанне. І мне падаецца, што сёння, ўжо аналізуючы гэтую сістэму і навукі, і адукацыі, вельмі важна звяртаць увагу на суб'ектаў, якія, магчыма, традыцыйна мы у нас тут не адносім да гэтай сферы, не кажучы ўжо пра КБ і гэтак далей. Гэта бізнес, які так ці інакш прадукуе
пытанні, праблемы, выклікі, і гэта міжнародныя праграмы, вось, ну, не толькі грантавыя, але праграмы, якія накіраваны на развіццё ці пошук адказаў на глобальныя пытанні. І якраз, ну, як бы, вось, яны ствараюць пэўны асяродак, это вось як пра тую карову, да, сёння ўжо казалі, гэта асяродак, у якім гэта можа развівацца. І мне падаецца таксама вось вельмі важным аспект таго, што на сёння у Беларусі я тут, ну, гэта, напэўна, мае інтуітыўныя ўяўленні, але я думаю, што яны даволі верныя. Вось гэтыя даследаванні і распрацоўкі, яны вельмі пасунуты у бок даследаванняў, нават калі мы кажам, што гэта мае практычны досвед. Практычнае нейкае прымяненне, бо звычайна практычнасць, ну, яна такая, ну, як бы, вельмі нізкага ўзроўню, а рэальныя распрацоўкі інавацыйныя і ў тэхнічных, і ў гуманітарных і сацыяльных тэхналогіях, яны, ну, даволі рэдка сустракаюцца тыя распрацоўкі, якія б нас кудысьці рухалі. І я думаю, што калі вось, ну, думаць пра пэўныя рэформы, то пра гэтыя аспекты таксама варта думаць. І яшчэ пра вось гэтыя суадносіны акадэміі ці даследаванняў і універсітэтаў. Вось тут мне падаецца, ну, таксама, напэўна, галоўна мая крытычная такая заўвага, гледзячы на тое, як сёння развіваецца адукацыя, як універсітэцкая, так і школьная, то можна сказаць, што пытанне даследаванняў ці навукі ва універсітэтах гэта не пытанне кампетэнцыі і заняткаў тых, хто выкладае. Гэта пытанне самого навучальнага працэса. На сёння і універсітэты, і не толькі універсітэты, большую частку самого навучальнага працэса, адукацыйнага працэса, гэта даследаванне. То бок у іх, ну, як бы, яны ўжо ўключаюць у сабе, а ў нас, як бы, ну, выкладчыкі павінны там штосьці напрацаваць, а потым прынесці ці не прынесці студэнтам. І я думаю, што гэта таксама пытанне рэформаў самой сістэмы адукацыі, самого, ну, спосаба адукацыі. Вось, напэўна, на гэтым я скончу, калі у вас ёсць што адказаць адзін аднаму, ці, я думаю, яшчэ можна абмяняцца, а потым тады пытанні. Так? Ёсць што? Вось там мікрафон, ці Андрэй, ці Андрэй. Я, можа, то з апошняга, да? Што для того, каб навука была ў універсітэтах, трэба змяняць самі падыходы да адукацыі. Так я зразумею. Но мне в гэтым кантэксце все-таки, да, падаецца, што адзіная магчымасць для таго, каб навука развівалася в універсітэтах, это все-таки фінансаваць навуковую дзейнасць в універсітэтах. Як мы не будзем там прыдумваць нешта, выкручваць з адукацыйнымі падыходамі, з нейкімі там вот такімі вот, ну, існуючымі схемамі, да, але думаючы, што не укладаючы, да, не інвестуючы, нешта атрымаецца, не атрымаецца, тому што я не ведаю ніводнага прыкладу ні ў рэгіёне, ні ў свеце, дзе было б неяк па-іншаму. Там, дзе, скажем, універсітэты маюць нармальныя даследчыя бюджэты, ну, ясна, да, што яны маюць патэнцыял, там, да, неяк убудаваны розныя ланцугі гэтага ўсяго, то есть это ўжо асобная праблема, да. Але, скажем, калі вось гэта ёсць, тады, да, тады можна дэманстраваць высокія вынікі, тады выкладчыкі могуць, ну, як выкладчыкі, супрацоўнікі, да, 50% свайго працоўнага часу займацца даследаваннем, 50 там выкладаць, ці нават там, не ведаю, 20 выкладаць, да, 80 там даследаваць. Калі гэтага няма, ўсё адно, ну, чалавек рацыянальная істота, да, і вот выкладчык ці супрацоўнік, ён будзе займацца тым, што лепш аплочваецца. І калі навука яна не аплочваецца спецыяльна, да, калі яна там складае 10% там, ці 15% у структуры заробку, то не зменіцца сітуацыя. Ну, так, я так, можа, занадта цынічна, да, да гэтага пытання стаўлюся. Што тычыцца асяроддзя, таксама вельмі правільна, конечно. Я думаю, што зноў жа гэта праблема празрыстасці, гэта ёсць жа таксама праблема фармавання асяроддзя, тому што гэта нават пачало рэфлексавацца, здаецца, у 70-е, пачатку 80-х гадоў у Еўропе, да, менавіта не толькі з пытанню эфектыўнасці выкарыстання грошаў, просто такое непасрэдна, да, але і ў тым, што вот для того, каб стварыць, ну, нейкую такую спрыяльную асяроддзе ці давер у акадэмічнай супольнасці, вось патрэбна гэтая
празрыстасць. Таму што вот праблема всяких сінекур, праблема такой, што адміністратары атрымліваюць заўсёды больш, чым там даследчыкі і так далей. Все гэта не наше только, да? То есть гэта было і ёсць ва ўсім свеце. І адзінае, што можа вот крыху неяк палепшыць гэту сітуацыю, скажем, паляпшаць яе. То есть гэта вот максімальная празрыстасць. Я тут вельмі хочу падзякаваць за тэзіс, што, конечно, не толькі фінансы, але і вынікі. Тому што незразумела, чаму. То есть я-то разумею, чаму на самой справе. Да? Я пэўны, тому што не секретныя гэтыя вынікі, тому што паказаць няма чаго. І калі гэта хаваеш, тады можна працягваць гэта як бы вельмі доўга. Вот у нас, в прынцыпе, ёсць праблема доступу да дысертацыі. В шмат краінах, якіх гэта просто вывешваецца адкрыты доступ адразу. У нас это фактычна закрытае, прынамсі там трэба прайсці пэўныя там працэдуры, каб гэту інфармацыю атрымаць. І як бы моя гіпотэза, да, што, конечно, не таго, што там такія нейкія вынікі, а таго, што асабліва раней, да, вот гадоў там 5-10 таму была праблема плагіата, да, вот калі яна схавана, то там уже все, да, уже ніхто не спрэчыць гэту ступень. А калі вот яна будзе вісець, то там могуць і праз 15, праз 10 год знайсці, што там альбо сэнсу няма, альбо ўвогуле все там копі-пейст, там, да, што часам адбывае. Зноў жа это так, але так ці інакш, як сама праблема вось, відочна гэта існуе. Што тычыцца праблемы сектара і не сектара, гэта, я думаю, аналітычная хутчэй праблема, і, конечно, мы разумеем, што скажем так, аналітычны падыход, да, вылучаць яго. Конечно, гэта все ўключана там у сферу, але напэўна зразумець вот сферу даследавання, распрацоўваць нешта асобнае са сваімі вот фінансамі, са сваёй логікай, часам з'яўляецца вельмі істотным для того, каб просто вот, разумець, што з гэтым рабіць, таму што вот там ёсць шмат такіх вот рэчаў, якіх можна патлумачыць толькі гісторыяй, да? Толькі патлумачыць нейкімі шэрымі, прынамсі, схемамі, а грошы на самой справе это не такія маленькія, як вельмі часта пра гэта кажуць. Вот. Я з самага апошняга ўжо ад Андрэя тэзіса пра тое, што грошы не такія маленькія, грошы сапраўды вельмі не маленькія. І калі мы паглядзім у маштабе краіны і паглядзім, колькі выдаткоўваюцца на тыя слынныя дзяржаўныя праграмы навуковых даследаванняў, то гэта велізарныя грошы, велізарныя. Толькі структура, пры элементах канкурэнтнасці іх размеркавання, якія прысутнічаюць, безумоўна, структура іх размеркавання, яна падобная на размазванне па паверхні, да? І гэта да гісторыі аб праектным падыходзе, да, што сёння гучала. Калі сабраць у межах адной лабараторыі, факультэта, універсітэта, інстытута, сабраць гэтыя грошы і паглядзець, колькі гэты навуковы калектыў, навукова-педагагічны памерам у 100 чалавек, напрыклад, да, там 50, мае рэсурсаў, то я гарантую, што 90% будуць здзіўлены, колькі гэта грошаў, бо гэта багата грошаў. Але на індывідуальным узроўні, калі я бачу, усялякія грошы трэба зарабіць і так далей, да? Але калі я бачу там умоўна 50-100 рублёў, да? Як бы гэта добра, да? Але гэта не вырашае ніякага пытання ў сэнсе забеспячэння жыцця і развіцця. Чаму? Таму што мы размазалі гэтыя грошы. Гэта інструмент і сродак своеасаблівай універсальнай падтрымкі ўсіх членаў калектыва, без вялікай залежнасці ад выніковасці. І гэта адлюстраванне іншай вялікай праблемы структуры ўвогуле фінансавання даходаў работнікаў вышэйшай адукацыі і навукі, які складаецца з... я не ведаю вось у маім разліковым гэтым квітку, які ў універсітэце атрымліваю, колькі там радкоў, я ўжо нават не лічу. Да? Гэта мазаіка кампанентаў, да? Гэта элемент, меншай, можа быць, устойлівасці, да, гарантаванасці, і даводзіцца думаць, дзе больш часу адукацыі, дзе больш часу даследаванням прысвяціць. Гэта крышку іншая праблема. На што я б хацеў, адрасуючыся да таго, чым сёння казалі,
у каментары гэтым ад Тацяны наконт розных суб'ектаў ці актараў у галіне даследаванняў. Гэта яшчэ адно вельмі цікавае і моцнае пытанне аб сувязі, яно так заезжана гучыць, аб сувязі адукацыі і вытворчасці, адукацыі рэальнага сектару. Да? І на асабістым досведзе шматкроць сутыкнуўся, я не ведаю, якія тут рашэнні, не гледзячы на дэкларацыі, у абсалютнай большасці выпадкаў наш сярэдні працадаўца, сярэдні бізнес, сярэдняе прадпрыемства абсалютна не гатовы і не падрыхтаваны да ўдзелу ў фарміраванні парадку дня вышэйшай адукацыі. Трэба, каб разам з імі распрацоўвалі праграму. Добра, я кожны месяц запрашаю нашых працадаўцаў, давайце абмяркуем, а чаго вам не хапае, а як і так далей. Гэта вельмі моцная праблема. Універсітэты, прынамсі БДУ, адкрыты для таго, каб чуць, да, і чуе там, дзе гэта выказваецца. Але у сярэднім рэальны сектар эканомікі, рэальныя працадаўцы нашыя, да, і замоўшчыкі нашых кадраў, яны вельмі слаба падрыхтаваны да таго, каб ставіць выразныя, адэкватныя задачы. І гэта датычыць як адукацыі, так і даследаванняў. І гэта праблема, якую ва універсітэце, ці ў Мінадукацыі, ці ў Акадэміі навук не вырашыць. Да? Мы не можам знайсці іншую эканоміку, чым тая, якая ў нас ёсць. Але вось да яшчэ аднаго тэзісу, адрасуючыся пра адкрытасць, з прыкладам адкрытасці дысертацыі, зараз, дзякую, ўжо ўсё значна лепей, да, і цяжка ўявіць, акрамя якой-небудзь сакрэтнай дысертацыю, якую немагчыма было б пачытаць. Але на двары 2018 год, колькі трэба гэтага было чакаць, і чаму, самае галоўнае. Да? Але як прыклад такі вось прычын, у тым ліку, рэакцыі негатыўнай пэўнай часткі акадэмічнай супольнасці да большай адкрытасці, да, гэта і тыя прычыны, якія называліся, і гэта, ужываючы мой прыклад з нашай неабходнасць канкураваць у ўсёй сістэме ў рэгіянальным міжнародным кантэксце, укараняецца сістэма ранжыравання, рэйтынгу выкладчыцкага навуковага персаналу універсітэта па пэўных паказчыках, аб якіх можна спрачацца да бясконцасці. Да? Што важна, што не важна, адміністратары лічаць так, выкладчыкі іначай, канчатковага адказу не будзе. Але важным элементам такой сістэмы дэкларуецца, заяўляецца, што, прабачце, сябры, усе вашыя справаздачы будуць бачныя адкрыта ўсім вашым калегам. І жудасна жорсткая рэакцыя часткі акадэмічнай супольнасці. Напрыклад, я таксама не згодны, каб усе мае даныя па маёй працы былі татальна даступны. Але у межах сваёй кафедры, факультэта, універсітэта, я не бачу ніякай гэтай праблемы. Але у чым праблема? У тым, што дрэнныя паказчыкі, я для сабе часткова адказваю, што магчыма і ў гэтым, але іх добрых не будзе. Але ў значнай часткі гэта прымусовая празрыстасць. Калі табе неабходна адказваць за той аб'ём рэсурсаў, які ты атрымаў на сваю працу. І наша негатоўнасць як супольнасці быць канкурэнтнай, не гледзячы на прыгожыя словы і дэкларацыі, яна таксама прысутнічае. Добра, дзякуй. Тады, раз, два, три, чатыры, пяць. 5 пытанняў, і на іх тады скончым. Так, калі ласка. Одно пытанне. Да, одно. Добро. Владимир Усакович, БДУ. У меня питання до Андрія Казакевича. Вот якраз по вашому докладі, бо я зауважив, що там не тільки вища едукація, але навіть ще й дослідження, що ширше питання. Ось. І у мене таке питання, ці не розглядається ви, тут ви сказали, Олександра Філіппова нема, тому, напевно, я вот эту критичну частку заміню, але я спробую бути не критичним, а на це задати питання. Ці не розглядаєте ви в умовах панування менавіта державних університетів, державної едукації, можливо, як лепший варіант, не улучшення Державного комітету по навуці і технологіях у склад Міністерства едукації, як у більшості інших країн, може, Європи і шире є. Але передача вот этих повномоцтвів, які ви пропонували передати менавіта Міністерству едукації з і Академії наук, може, да, і, відповідно, ДКНТ, менавіта гэтаму Держкомітету по навуці і технологіях, бо, зразуміло, от як ви агучили
такую праблему, што сама акадэмія навук вызначае якасць і праводзіць даследаванні, то бок сама себе ж і ацэньвае. То бок атрымаецца, што ва ўмовах панавання дзяржаўных універсітэтаў гэтая праблема можа проста перайсці да міністэрства адукацыі. Ці магчыма вот узмацненне ДКНТ, у тым ліку, дарэчы, вот гэтая перадача вот гэтага Беларускага рэспубліканскага фонда фундаментальных даследаванняў і іншых навуковых вот этих установ. То есть вот канцэнтрацыя тых паўнамоцтваў просто вот для гэтай установы яна б задаволіла, скажем так, і ваўкоў і авечак. Дзякуй за адказ. У гэтым жа сэнсе пытанне такое, што наконт аналізу эфектыўнасці і уплыву універсітэтаў на рэальнае жыццё. Як наогул універсітэт атрымоўваюць грошы? Як вырашаецца, колькі атрымае БТУ, а колькі атрымае Палескі універсітэт? І у Брытаніі, напрыклад, значная частка фінансавання універсітэтаў заснаваная на так званым Research Excellence Framework. Это кожныя 5 гадоў універсітэты рыхтуюць вялікі даклад пра тое, што было надрукавана ў мінулых гадах, і таксама яны робяць так званыя impact studies, як бы пра ўплыў, які ўплыў пэўныя іх публікацыі мелі на рэальнае жыццё. І потым камітэт это разглядае і кажа, так, вось гэты універсітэт вельмі добра паказаў сябе, вялікі ўплыў, яны атрымоўваюць больш грошай. А гэты універсітэт мала што маленькі ўплыў мае, вы мала атрымоўваеце грошы. Цікава, як у Беларусі існуе сістэма, і ці можна такую брытанскую сістэму якім чынам імплементаваць у беларускім кантэксце? Я думаю, што трэба, напэўна, адказаць, каб мы не накоплівалі. Все пытанні вам? Добра. Час просто... Да, а потым адразу на сетка разрушана. Так, доброго всім дня, Вадим Мажейка. Андрей, можа один кратенькі каментар і одно пытанне. Каментар, што тычыцца дысертацыі і доступа да іх. Бо з одного боку я згодны, сапраўды няма доступу праз інтэрнэт, просто каб ты зайшоў на сайт і пабачыў усе дысертацыі. І гэта відавочна павышала празрыстасць, калі б гэта было. Але проста я ўжо некалькі разоў чуў вось тэзы пра тое, што недаступныя, але як сам аўтар дысертацыі ведаю, што ў нацыянальнай бібліятэцы ты можаш прыйсці і атрымаць доступ да любой дысертацыі, прычым менавіта ў электроннай копіі, адносна вось зараз пасля абеду будзем размаўляць мы ўжо пра плагіят, што, дарэчы, вельмі важна, бо доступ да паперавай версіі, ён табе з пункту гледжання праверкі на плагіят, ён вельмі ускладняе гэты працэс. І галоўнае таксама вось адносна перадачы паўнамоцтваў, бо я узгадываю тое, што рэалі некаторыя эксперты адносна, напрыклад, эканамічных паўнамоцтваў Мінэканомікі, адносна прамысловай палітыкі, дзяржпрадпрыемстваў, казалі, што значыцца вельмі дрэнна, што гэта на ўзроўні міністэрства, што рэгулятар мае паўнамоцтвы размяркоўваць грошы і ацэньваць вынікі, і трэба перадаць на ўзровень госкому имущества. А зараз пэўна ты кажаш, што трэба ад ГКНТ, ад іншага камітэта перадаць на ўзровень міністэрства. Я проста шчыра кажучы, не надта разумею і адно, і другое, то бок як пераразмеркаванне паўнамоцтваў паміж рознымі гэтымі структурамі дадаць празрыстасці і убярэ гэты канфлікт інтарэсаў. Бо канфлікт, як ведаецца, ён жа будзе той жа самы. То бок што ты маеш на ўвазе, у чым канфлікт зменіцца? Дзякуй. Алесь Петровскі, API Consulting, Канада. У меня вельмі такі практычнае пытанне такое да Артёма, ён можа адказваць, можа не адказваць. Пра рэйтынгі мы гаварылі, БДУ там і гэтак далей. Там, які можа быць рэйтынг, калі там БДУ вывесіла там наш выпускнік, псіхолог, працуе дельфінарыі. Психолог, дельфинарий, marine biologist, это я разумею. А пытанне у меня такое. Если взять рейтинг историков, например, да? Ну, на просторах Беларусі, ці СНГ, ці у глобальным маштабе. Вот як вы сабе ацэньваеце ваш рэйтынг асабісты, скажем так, калі б такі рэйтынг існаваў, і што трэба б зрабіць, чтобы ён быў вышэйшы? Потому что у нас теперь есть онлайн-сервисы, да? То есть онлайн вы можете стать самым популярным историком во всем свете, калі вы будете добра рассказывать, як казалі калісьці нас, good stories to tell по гісторыі. Там неважно по беларускай, ці по рымскай, ці яшчэ якой. Дзякуй. Да, Сергей Егоров.
Скажите, пожалуйста, что для вас критерий успеха? Вот слышим обсуждение, или, по крайней мере, хотелось бы понять из ваших уст, что считается критерием успеха. Допустим, для общества, если вы говорите о публичности и прозрачности, рейтинги, наверное, это на 10-м месте. Если вы говорите, одна организация должна командовать, вторые должны распределять, деньги так или по-другому должны тратиться, лучше вот к этому осветите механику, как те новации, которые уже есть в тех научных школах, на которые уже потрачены деньги, придут в нашу жизнь. Вы являетесь экспертами, вы знаете картину, вы изучили многие вопросы. Уточните конкретную механику, как это придет в нашу жизнь, как вы это видите, чтобы было понятно. Андрей Володькин, Институт гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук і факультэт міжнародных адносінаў БДУ. Вось у дакладзе Андрея Казакевича былі агучаны некаторыя праблемы сучаснага беларускай навукі і адукацыі. Одна проблема такая, вось, на которую я хотел бы звярнуць увагу, гэта праблема, тое, што было абазначана, перавагі дзяржаўнага фінансавання. Так што вельмі малая колькасць працуе па грантах нейкіх і ўвогуле мала гэтых грантаў. А ў чым, як вы бачыце, прычына такой сітуацыі і як можна яе змяніць? Просто я памятаю, калі раней працаваў у інстытуце эканомікі Нацыянальнай акадэміі навук, таксама там кіраўніцтва кожны год казала, што трэба павышаць паказчыкі прывлечэння пазабюджэтнага фінансавання. У выніку, во што гэта вылівалася? Здавалі ў аренду плошчы інстытута. І тады шмат хто казаў, што гэта таму, што дзяржава разбэсціла нашых навукоўцаў з гэтым субсідзіраваннем, тое, што фактычна сядзі на планавай тэме і атрымлівае свой заробак. Але добра. Вось 2 гады таму я пабываў у Інстытуце гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Украіны ў Кіеве, які амаль не фінансуецца дзяржавай, але што цікава, у іх крыніца фінансавання амаль такая ж самая. У іх ёсць даволі добры будынак амаль у цэнтры Кіева, яны здаюць плошчы, і ў іх галоўныя размовы там былі не як нейкі грант знайсці ці што, а як адсудзіць яшчэ адзін паверх у гэтым будынку, каб яго потым здаваць таксама ў аренду і было з чаго плаціць заробкі. То бок гэта праблема атрымліваецца не звязана толькі выключна з субсідзіраваннем. Можа, вось у мяне такое меркаванне. Па-першае, конечно, цікава пачуць ваше меркаванне, і вось у мяне такое меркаванне, што магчыма вось тыя грошы, якія ў нас зараз дзяржаўна выдаткоўваюцца на навуку, варта было патраціць на стварэнне нейкіх інфармацыйных цэнтраў. То бок у мяне такое ўражанне стварылася, што гэта проста звязана з тым, што і беларуская, і украінская, і, напэўна, ўвогуле усходнееўрапейская навука, яна проста досыць ізаляваная і выключана з гэтага міжнароднага кантэксту, і шмат хто проста не ведае, як напісаць нармальны навуковы праект, куды, дзе можна шукаць гэтыя крыніцы фінансавання, дзе шукаць партнёра. Вось калі б нейкія... То бок гэтая інфармацыя цыркулюе ў вельмі невялікім коле навукоўцаў, скажем так, найбольш глобалізаваным, якія так ужо ўдзельнічаюць у нейкіх міжнародных праектах, і фактычна за межы гэтага кола не выходзіць. То бок адсоткаў 90, ці можа нават больш, проста нічога пра гэта не ведаюць і сядзяць, як раней працуюць. Можа, вось варта было б больш увагі надаць і сродку на стварэнне нейкіх інфармацыйных цэнтраў, я не ведаю, ці пры універсітэтах, акадэміях, ці там асобна, якія б праводзілі, распаўсюджвалі гэтую інфармацыю і праводзілі, можа, нейкія практычныя семінары, як напісаць той же праект. А другое пытанне, гэта караценька, таксама была агучана праблема, што не прадстаўлены наша навука фактычна ў міжнародных выданнях. Вось ці аналізавалі вы таксама прычыны гэтай сітуацыі, то бок што, нашы навукоўцы не падаюць, ці проста тыя матэрыялы, якія яны падаюць, яны пераважна не адпавядаюць крытэрыям гэтых выданняў па нейкім фармальным прычынах, напрыклад, не тая сістэма афармлення крыніц ці яшчэ чаго, ці проста, можа, праблема ў тым, што яны тэматычна не адпавядаюць, то бок тая тэматыка, якую даследуюць нашы навукоўцы, яна абсалютна не актуальна з пункту гледжання тэндэнцыі міжнародных гуманітарных навук. Дзякую. Дзякую. І яшчэ 2 пытанні, толькі вы вельмі коротка, лаканічна. У нас просто...
Очень. Я постараюсь очень кратко, но у меня, так сказать, возражение. Да? Первое, то, что бюджетные, значит, доминируют и они увеличиваются, средства на науку, если я правильно понял, это не так. Да? То есть каждый год, я вот анализирую это на протяжении последних 5 лет, доля бюджетных средств, выделяемая на науку, уменьшается. Увеличивается доля организаций. Это может быть в том числе и схема, о которой вы сказали, организации сдают в аренду, как они получают эти деньги, это другой вопрос. Но доля бюджетных средств как раз-таки уменьшается. То есть государство, общая доля средств держится на том уровне от ВВП, как вот вы сказали, все верно, да, в районе там 0,5, но вот долевое распределение другое, это первое. Второе, я все-таки очень сомневаюсь, вот с Вадимом совершенно согласен, что если вы соедините, значит, ГКНТ или отдадите вот эту функции распределения средств, значит, оценки качества научных проектов каким-то министерством и ведомством, особенно Министерство образования, что это станет значительно лучше и прозрачнее. Ни черта подобного, извините, пожалуйста. Это будет значительно хуже. Это лекарство будет, которое хуже болезни. Там хотя бы есть компетентные люди, которые выходят, да, сказать, имеют определенный... Есть другая форма организационная, которая практикуется в частности в Литве и в ряде других постсоветских стран. Это когда создается специальный отдельный институт, фонд, который созывает специалистов под конкретную тему. И неважно откуда, из академии наук, откуда угодно. И он определенную автономию. Тут вопрос все упирается в автономию этих институтов. Вот до тех пор, пока все эти структуры являются государственными, если мы передадим еще одного министерства, их будет 2 или 3, или как вот, например, идея, Андрей, твоя о том, что соединить ГКНТ и Минобразование, боже мой, это будет ад. Как бы это будет такой монстр, который вообще ничего не сможет сделать. Они по отдельности-то не могут разобраться в вещах, так сказать, их касающихся. Вот, кстати сказать, интересный опыт Российской Федерации, они разделили, ну, последнее, да, разделили как раз-таки Министерство образования на 2. На то, которое имеет отношение к среднему, и то, которое имеет отношение к высшему. И самое последнее, до тех пор, пока не будет проведена дифференциация вузов, вот это то, о чем вы говорили, финансирования никогда не будет хватать на научную деятельность. Должны быть те университеты, которые делают акцент на исследовательской деятельности, их должно быть считанные единицы, и там должна политика выстраиваться таким образом, чтобы у преподавателя было время для проведения научных исследований, была финансовая мотивация, о которой ты, Андрей, говоришь. Без этой дифференциации не будет никаких вещей. Ну и самое последнее – конкуренция. Я совсем не понимаю, почему мы говорим о международной конкуренции, но нигде не упоминаем о конкурсах, которые предполагают внутреннюю конкуренцию. На основании компетенций, публикационной активности и прочим всем индикаторам научных достоинств, да, которые везде, в общем-то, так или иначе играют важную роль. Да? Вот мы хотим получить конкурентоспособные вузы, но никак не говорим о конкурсах. Почему? Потому что это, конечно, ставит под угрозу, делает более нервной и не дискомфортную работу преподавателей, потому что они должны будут конкурировать за свои рабочие места. Конечно, это не нравится, но без этого, извините, никакой конкуренции на уровне общих институтов нет и быть не может. И апошняе, вельмі кароткае. Да, у меня короткий комментарий. Алена Мельченко, Ассоциация образования для будущего. Короткий комментарий по цифрам. Вот те цифры, которые вы приводили, они, ну так, типа не кажутся страшными, да, то есть мы видим, что это мало, но страшными они не кажутся. Вот у меня есть цифра, которая кажется мне, например, страшной. Это, если мы посмотрим дальше разбивку по статьям, а именно капитальные затраты, то есть все, что не зарплата и не бумага, да, условно говоря, на научные исследования в Беларуси в 2017 году составили аж целых $15 миллионов. Ну и вот для сравнения, да, прошлый год я провела в университете города Лидса, делала там магистерскую диссертацию. Так вот, на ремонт библиотеки, одной из 4 библиотек, потратили в 2017 году 24 миллиона фунтов английских, да? То есть чуть больше, чем все, что капитальные затраты Беларуси на исследования в 2017 году. Вот. Мой вопрос в связи с этим связан такой. Какое нормальное распределение
затрат на капитальные и на все остальные, да, в научных исследованиях, ну и, конечно, по секторам, да, в гуманитарных, в технических, если такая норма и принятая в мире практика. Дякую. Калі ласка. 30 секунд. Да, шмат пытанняў. Ну, можа, з апошняга. Ну, я дакладна зараз не магу сказаць, дакладна в межах вось гэтага часу, і там просто ёсць паміж краінамі параўнанне не заўсёды можна рабіць. Да? Вот що тычыцца капітальны, там просто розная класіфікацыя. Вот все-таки ёсць асноўны апанент, да? У мяне сёння, ну, что по кожным пункце не згодны, да? Таму што, калі мы кажам пра тое, што бюрократычныя структуры – это ад, да, тады ну, трэба ўвогуле ліквідаваць дзяржаву. І давайте, скажем, адразу ну, закрыем урад, парламент і будзем кіравацца грамадскімі фондамі там і всем астатнім. Ну, на жаль, не можа быць так. Да? Ну, прынамсі, я не ведаю добрых прыкладаў. Усе тыя фонды, якія, прынамсі, мне вядомыя, яны так ці інакш уключаны ў структуру ўрада, ну, government. Так ці інакш яны звязаныя з ім. Конечно, в прынцыпе, фармаванні могуць быць розныя. А крытэрыі ацэнкі могуць быць розныя, працэдуры розныя. Ну, скажем, там blind, там, да, peer review, да, замест того, каб там просто рассылаць там якім-небудзь зацікаўленым міністэрствам, ці яшчэ што-небудзь. Ну, але так ці інакш это мусіць мець нейкую арганізацыйную структуру. Ну, па-іншаму не атрымаецца. Асабліва, калі мы кажам все-таки, да, пра дзяржаўныя фінансы. І так ці інакш дзяржава мусіць кантраляваць тыя грошы, якія яны выдаткоўваюць. Вот шмат было пытанняў пра арганізацыйную структуру. Да? Я гэты пункт пра аб'яднанне змясціў апошнім, потому что, конечно, гэта не прынцыпова. І называлася оно не аб'яднанне, а реорганізацыя. То есть, конечно, мусіла быць реорганізацыя і Міністэрства адукацыі, і ГТНК, да? Каб потым стварыць ну, уже нешта такое новое там, да? Вот по нейкіх прынцыпах. Можа быць, это мусіць існаваць і асобна. Можа быць. Хаця для такой краіны, як Беларусь, 10 мільёнаў, ну, напэўна, няма сэнсу мець две структуры. Асабліва, калі мы кажам пра неабходнасць інтэграцыі гэтых двух сектараў. Таму што две структуры адразу выбудоўваюцца две вертыкалі, асабліва ў беларускай сістэме. Ну, так складваецца. Таму падаецца лагічным. Хаця это абсалютна для мяне не жорсткі момант, і, напэўна, яны могуць існаваць і асобна. Але што тычыцца канфлікту інтарэсаў, ну, зноў жа, нішто, ніякая сістэма не з'яўляецца ідэальнай, конечно, заўсёды будуць праблемы, але калі адначасова, нават у межах не то, што там вот размеркавана ў межах розных бюракратычных структур, якія маюць там надбудову ў выглядзе ўрада, да? А калі ў межах адной структуры, якая ну, займаецца даследаваннямі, да, аб'яднаныя функцыі кіравання, ацэнкі і гэтак далей, ну, это класічны канфлікт інтарэсаў. І вот любы аналіз такі, ну, арганізацыйны, вот вывод, да, будзе, што трэба развесці. Вот горш не будзе, я лічу, да? Ну, конечно, да, пытанне реалізацыі, пытанне, што трэба, ну, за гэта падыходзіць вельмі асцярожна. Таму што, зноў жа, Акадэмія навук мае доўгую гісторыю, там ёсць свае калектывы, свае дасягненні, да, і не трэба казаць, што это выключна там такая бюрократычная структура. Але, ну, тое, што Акадэмія навук не мусіць размяркоўваць грошы, фінансы, з'яўляючыся даследчай інстытуцыяй, ну, это відавочна. Напрыклад, там існуе два борда. Адзін наглядальны савет, у якім з 12 чалавек 5 прадстаўляюць Акадэмію навук, да? І адзін нейкі адміністратыўны савет, не памятаю, як дакладна назавецца. І там каля 20 чалавек, да, з якіх 16 ці 18 прадстаўляюць Акадэмію навук. Ну, якая бесстароннасць пры размеркаванні фінансаў, да, можа быць. А гэты фонд, Беларускі рэспубліканскі фонд фундаментальных даследаванняў, ён створаны для падтрымкі навукі ўсёй, тым ліку універсітэцкай, а не толькі для падтрымкі самой Акадэміі навук. Ну і гэтак далей, да, то есть час мала, ну, зноў жа, да, ідэальных рашэнняў не будзе, но але вот ёсць такія узловыя моманты, якія все-таки трэба вырашаць. Доля дзяржаўных і недзяржаўных фінансаў, конечно, реальное повеличение доли
даследаванняў і распрацовак у ВВП можа быць толькі за кошт прыцягнення прыватных грошаў. І ў нас атрымоўваецца так, што да 80% гэта дзяржаўныя, альбо, скажем так, 40 бюджэтныя, 40 яшчэ там дзяржаўныя прадпрыемствы даюць, да? То есть 80 выніку атрымліваем. Да? У развітых краінах, ну, скажем так, заходніх краінах, бюджэтныя не вышэй за 30. А звычайно яны то могуць і 15, там, і 20 і гэтак далей. І, конечно, ну, рост, асабліва калі кажам пра дэвелопмент, мусіць ісці за кошт прыватнага сектара. Так, пытанне было пра гранты, прыцягненне знешніх фінансаў у даследаванні. Ну, ніколі знешнія фінансы не будуць вызначаць развіццё навукі. Беларусі, напэўна, ніводнай краіны ў прынцыпе. В любом выпадку унутраныя затраты, яны будуць значна большыя. Калі я кажу гранты, это не значит міжнародныя гранты. Гэта гранты, якія можна атрымліваць ад дзяржаўных структураў. Просто доля гэтых грантаў мусіць расці. Скарачацца мусіць дзяржаўныя праграмы, на мою думку, да, павялічваюцца магчымасці для перазмеркавання праз адкрытыя конкурсы. Ну, напэўна, пакуль што все. Ой, как войдет в нашу жизнь, да, вот. Вот, как они входят в нашу жизнь. Рейтинги, як яны выходят в наше жыццё. А я тлумачу, чаму рейтинги важныя. Таму што рейтинги выплываюць на тое, колькі студэнтаў універсітэт можа працягнуць, тым ліку і замежных. Нізкі рейтинг, ніхто не прыедзе сюды вучыцца з іншых краін. Высокі рейтинг можна претендаваць на нешта большее. Высокі рейтинг можна прыцягваць знешняе фінансаванне на навуковыя даследаванні. Калі канкрэтныя даследчыкі, канкрэтныя, там, скажем, даследчыя калектывы маюць высокія рейтинги міжнародныя. То есть это все конвертуецца ў реальныя фінансы. І калі мы кажам пра стварэнне конкурентназдольнага сектара вышэйшай адукацыі ў Беларусі, ён мусіць мець значна больш высокія рейтинги, чым зараз ёсць. Высокія, там, звышвысокія, гэта, скажем, ну, можна дыскутаваць. Але без гэтага проста фінансы ў гэту сферу вышэйшай адукацыі, ну, точно не придут, но, принаймні, их будет значно меньше, чем необходимо для устойчивого развития. То есть это все конвертуется в финансовые, ну, мае их финансовый эквивалент. Кожный из этих рейтингов. И науковый, и рейтинг высших начальных установок и так далее. Давайте мы будем уже скончать. И, Не надо рейтинг. А мне треба рейтинг. Ну, а мне треба рейтинг. Ну, Артем, я адкажу за 1,5 хвіліни на 2,5 пытання. Першае, увяжу пра патэнцыйны рэйтынг гісторыкаў, ці там, ну, возьмем на прыкладзе рэйтынг гісторыкаў. Ёсць такія галіны, і гэта звязана з прадстаўленасцю нас у публікацыйных розных базах і выніках. Ёсць такія галіны, ёсць такія пытанні, ёсць такія сферы, якія нацыянальна альбо рэгіянальна, ну, звыш важны і патрабуюць падтрымкі на нацыянальным узроўні. Але яны не ўяўляюць спецыяльнай цікавасці для знешняга спажывальніка. Гэта факт, які трэба прыняць, які трэба ўлічваць, разумець, што гуманітарныя даследаванні па беларускай філалогіі, патэнцыйны інтарэс і патрэба ўвогуле існавання ў форме артыкула для стандартнага міжнароднага часопіса, мякка скажу, больш чым дыскусійная. Да? Таму, ну, ёсць рэчы, якія цяжка супастаўляць. Да? Гэта, ну, першы такі сюжэт, які трэба ўлічваць. Гэта за 2 пытанні. І на паўпытанні, як зрабіць, што з'яўляецца крытэрыем поспеху, ўсё ж такі адказваючы на гэтае пытанне, бо яно добрае. З аднаго боку, калі б ведаў адказ на гэтае пытанне, ну, можна было б выратаваць чалавецтва, да? Як зрабіць свет дасканалым, я не ведаю адказа. Але што падаецца безумоўна важным, і гэта сёння гучала багата, свабода творчасці для навукоўцаў, свабода творчасці для бізнесменаў, і тады яны змогуць з гэтай творчасцю нешта зрабіць. Дякую. Я думаю, что на этой позитивной ноте мы можем